як я граю яе. Заціснуўшы акорд ля мінор, я граю чацвертую і трэцюю. Спачатку пятая, потым чацвертая, трэцяя. Ла-ла-ла-ла. Проста мі. Потым, перад тым, як сыграць до, я граю вось такую праходачку па пятай струне. Адчыненая пятая, другі лад, трэці. Да-да-да. І потым другі, адчыненая пятая, і на шостай трэці лад соль. Да-да-да, да-да-да. А ў другі раз, калі мелодыя ідзе ўгару, граем першую частку таксама. Да-да-да. А потым другі, трэці, пяты. Да-да-да, да-да-да. І тут я мяняю аплікатуру. Я граю соль не так, а вось так. Да-да-да.